Трамвай рухаецца да прыпынку разваротнае кольцо Кастрычніцкае. Прыпынак плошча Мяснікова. Наступны прыпынак Ленінградская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Ленінградская. Наступны прыпынак Свярдлова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Свярдлова. Наступны прыпынак Стадыён Дынама. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Стадыён Дынама. Наступны прыпынак Студэнцкі гарадок. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Студэнцкі гарадок. Наступны прыпынак Завод Кастрычніцкай рэвалюцыі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Завод Кастрычніцкай рэвалюцыі. Наступны прыпынак разваротнае кольцо Кастрычніцкае. Канцавы прыпыначны пункт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак разваротнае кольцо Кастрычніцкае. Канцавы прыпыначны пункт. Калі ласка, пакіньце транспартны сродак.